Добрый дзень, паважаныя хлопчыкі і дзяўчынкі, вашы бацькі і настаўнікі. Рада вітаць вас на кніжнай паліцы пісьменнікаў-юбіляру 2026 года. Вашай увазе хачу прапанаваць кнігу вершаў, казак і апавяданняў Васіля Віткі «Урокі роднага слова». 16 мая гэтага года адзначаецца 115 гадоў з дня нараджэння пісьменніка. Сапраўднае імя Васіля Віткі Тимох Васильевич Крысько, вядомы больш як дзіцячы пісьменнік. Сярод яго твораў, адрасаваных дзецям, зборнік «Урокі роднага слова». Сюды ўвайшлі вершы, казкі, апавяданні. Гэтая кніга з літаратурнай спадчыны пісьменніка, своеасаблівы падручнік роднага слова, чароўнага і мілагучнага. Заслужаны дзеячы культуры, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, Васіль Вітка быў прыроджаным педагогам. Працаваў над стварэннем школьных падручнікаў для вучняў пачатковых класаў. Працуючы над імі, ён вырашыў стварыць свой падручнік для малодшых класаў. Перад вамі гэта выданне. На жаль, кніга выйшла ўжо пасля смерці пісьменніка ў 2001 годзе у выдавецтве «Юнацтва». Гэтая кніга не толькі для дзяцей, але і дапаможнік для настаўнікаў. Ён сам выбірае матэрыялы для раскрыцця тэмы урокаў, вызначае, якія тэксты чытае сам, а якія дзеці. Матэрыял у кнізе сабраны па раздзелах: класы на асфальце, скарагаворкі, загадкі, нашы птушкі, вясёлыя задачкі, старонкі календароў, дарогі песняра, апавяданне з жыцця Янкі Купалы, волат слова народнага пра Якуба Коласа. Да многіх матэрыялаў даюцца тлумачэнні, рэкамендацыі настаўнікам. Напрыклад, у раздзеле скарагаворкі пісьменнік прапануе такія: рак, кобра і іншыя. Пра звычкі птушак можна даведацца ў раздзеле «Нашы птушкі», напрыклад, шпак, бусел і іншыя. Калі вас зацікавіла гэта кніга, прыходзьце ў Будзёнаўскую сельскую бібліятэку, дзе вы зможаце пазнаёміцца і з іншымі творамі Васіля Віткі, ды і іншых пісьменнікаў. Да пабачэння!